У 2001 годзе кафедра археалогіі, этнаграфіі і дапаможных гістарычных дысцыплін была рэарганізаваная, і перад абноўленай археалагічнай кафедрай адкрываліся новыя перспектывы. У 2004 годзе на гістарычным факультэце БДУ пачаў працаваць Віктар Сцяпанавіч Абыхоўскі, магістр археалогіі, дактарант Інстытута археалогіі Варшаўскага універсітэта. Навукоўца цікавілі праблемы асваення абшараў заходняй Беларусі ў каменным веку. Таму Віктар Сцяпанавіч разам з археолагам і нумізматам Віталём Міхайловичам Сідаровічам арганізаваў новую універсітэцкую экспедыцыю. Яе мэтай з'яўлялася даследаванне комплексу першабытных паселішчаў у ваколіцах вёскі Кавальцы Гродзенскага раёна. І вось, з пякотным летам 2004 года студэнты-практыканты прыступілі да вывучэння стаянкі Кавальцы 4. На першы погляд, гэта было даволі звычайнае старажытнае паселішча. Раскопкі праходзілі плённа. Кожны з удзельнікаў экспедыцыі мог пахваліцца знойдзеным наканечнікам стралы, нажом ці скрабком. Нарэшце, культурны слой быў выбраны. Здавалася, працу можна спыняць, аднак кіраўніку экспедыцыі не давалі супакою думкі. А можа, пад тоўшчай зямлі схаваныя больш старажытныя знаходкі? Пачалі пласт за пластам выбіраць скамянелы грунт. Безвынікова, няўжо все высілкі марныя? І раптам на глыбіні амаль у 3 метры рыдлёўка зачапілася за каменчык. Крамянёвы выраб, і другі, і трэці. Так быў знойдзены адзін з самых старадаўніх археалагічных помнікаў на захадзе краіны. За некалькі сезонаў раскопак ніжняга слою стаянкі археолагі знайшлі больш за 2000 артэфактаў. Прылады працы былі зробленыя людзьмі, якія жылі каля 14 тысяч годзяў таму. Галоўным заняткам тагачасных жыхароў панямоння было паляванне на паўночных аленяў. Нашых дагістарычных продкаў не палохалі суворыя маразы. Але аднойчы націск моцнага пахаладання яны вытрымаць не змаглі і пакінулі асвоеныя мясціны. А вось старажытныя крамянёвыя вырабы захаваліся да нашага часу, і сёння яны захоўваюцца на гістарычным факультэце БДУ.